ягайла і кейс тут хоць кейс тут выступаў у сваёй дзейнасці як выразнікай абаронцы інтарэсаў ўсёй заходняй часткі дзяржавы Аднак сваім князем яго найперш бачыла жаойць паказчыкам чаго з'яўлялася яго рэзідэнцыя у троках як вядома раней жа мойцкія верххі супраціўляліся вяліканязкай уладзе Так было напрыклад прывіценю у 1293 94 годах аднак калегедзімін задушыў жа мойцкі сепаратысцкі рух началець пялюзам у жа мойцкай знаці паступова пачало расці ўсведамленне значнасці іх зямлі ў державе адначасова імкненне заняць віднае а той вядучае месца ў ёй Менавіта кейс тут за час свайго княжання і стаў увасабленнем гэтых палітычных памкненняў жамойтаў. Пакуль вялікім князем быў Альгерд, кейс, тут разумеючы сваё бясіле перад яго выдатнай постацьцю і магутнай уладай, мірыўся са сваім падначаленым становішча. Аднак пасля смерці Альгерда і умацавання гайлы, Кейс тут вырашыў выкарыстаць ягайлаву барацьбу з палачанамі якая ўскладняла становішча новага вялікага князя для ўзвышэння становішча жа мой ці праз узвышэнне сваёй улады але частыя прыезды кейсту та строку ў вільню дзе ён імкнуўся даваць вялікаму князю розныя парады ў кіраванні дзяржавай адразу насцярожалі ягайлу Ён як і Альгерт, будучы гаспадаром княства, найперш быў выразнікам інтарэсаў усходняй беларускай часткі дзяржавы. І гэта зразумела, бо Альгерт аддаў яму ўсе ўладанні, якія яму належалі, Крэва-віцебскі, усе іншыя гарады. і таму ў частых прыездах кейстута і яго парадах, Ягайла адразу ўбачыў імкненне троцкага князя навязаць яму палітыку, патрэбную жамойцкай знацій. Зразумела, што Ягайла не мог паступіцца інтарэсамі большай часткі дзяржавы і таму стаў супраціўляцца кейстуту. Убачыўшы ў імкненнях кейстута і жамойта ў пагрозу сваёй великакняскай уладзе, Ягайла пачаў рыхтавацца да барацьбы з ім. Этое палітычнае внутри дзяржаўнае саперніцтва, Знешне выяўлялася як чыста асабісты канфлікт. У прыватнасці кейсту быў вельмі зняважаны тым, што сваю сястру, а кейстутаву пляменніцу, Ягайла выдаў за вайдылу чалавека простага хлопа, якога возвысіў яшчэ Альгерт, якому вялікую моц даў Ягайла. Убачыўшы непрыязнасць кейстута да сябе, Вайдыла, як паказваюць некаторыя крыніцы, Пачаў распальваць у ягайлы нянавіць да дзядзькі і нават намовіў пайсці на саю з крыжакамі, супроць кейстута. У сваю чаргу адзін з крыжакоў, што быў кумам кейстута, паведаміў яму аб зносінах ягайлы праз вайдылу з крыжакамі. Кейс тут паставіў вядомас свайго сына іаўта, але той будучы вялікай дружбе з ягайлам, не паверыў гэтым звесткам. Менавіта ў той час я гайлай паслаў с своеё войска на полац каб пасадзіць там кергайлу что і выкарыстаў кейсту ён сабраўшы свае палки прыйшоў вільню і захапіў ягайлу і его маці тут же ён выявіў паперы якія даказвалі змову ягайлы с крыжакамі захоплелены быў і вайдыла якога по загаду кейсту то павесілі на шыбеницу Аднак з ягайлам і яго наймаці абыходжанне было больш гуманнае кейс тут пакінуў яго на волі і аддаў яму ўсе ягоныя ўладанні казну спачатку ягайла накіраваўся ў крэва куды яго суправаджаў відтаут атуль увіитебск Вось у гэты час як сведчаць крыніцы і была знятая алога полацка тут захапіўшы вільню а тым самымі вярхоўную ладу адправіў у полацк і ў войска што аблажыла яго паслоў якія паведамілі там аб паражэнні ягайлы пачуўшы пра гэта войска адышло з полацкаго вільню а скіргайла застаўшыся ніж чым вымушаны быў бегчы да крыжакоў Як вядома у свой час кейс тут паслаў ягайлу ваяваць супроць Андрэя Цяпер жа ён вырашыў мець у асобе Андрэя саюзніка аняворага і таму аддаў яму полацк Аднак аўтар хронікі быхаўца лічыць Андрея ён яго называе гарбатым што магло быць у сапраўднасці сынам кейстута і законным гаспадаром полацка. Гэта не памылка аўтара хронікі быхаўца як лічыў улачык а свядомая фальсіфікацыя фактаў Гэта яшчэ адзін прыклад таго як у летапісах 16 -та стагоддзя тады была створана хроніка быхаўца скажалася палітычная гісторыя вяліка акняства літоўска ва ўгоду жамойцкай знацій якой прыпісвалася галоўная роля ва ўтварэнні дзяржавы паколькі асабліва важна было паказаць падначаленне полацкажамойцкімі князян насуперак праўдзівым звесткам Андрейй быў паказаны сынам кейстута з гэтай жа прычыны кейссту ідэалізаваўся як князь жаойць і сяляк прыніжаўся ягайла як, як князь беларускай часткі державы Як бачым падзеі пацвердзілі шырокія палітычныя амбіцыі кейстута якія былі выяўленнем яго імкненняў заняць вядучае месца ў дзяржаве Менавіта з гэтага часу а не з часу міндоўга пачынаецца паступовае ўзвышэнне літоўскіх у сучасным значэнні гэтага слова а тады жамойкихх земляў кейс тут тут з'явіўся фактычна першым іх князем аднак адзіным і нядоўгачасовым як кейс тут выкарыстаў адсутнасць войск ягайлы у вільні яны былі пад полацкам для захопу лады так цяпер зрабіў і ягайла выкарыстаўшы для захопу ўлады адсутнасць войск кейстута Гэтыя войскі былі накіраваны падноўгарад северскі, дзе княжы ў Дмітрый Каыбу, што аддаўся пад уладу Масквы.